яшчэ не сеў, займайце месцы, вось я бачу, яшчэ спераду ёсць трошкі всярэдзіне, калі ласка, праходзьце. Шановныя гаспадары, шановны гаспадар амбасадар Чэхіі ў Рэспубліцы Беларусь, гаспадар Мілан Экерт, дорогие докторы наук, письменники, поэты, просто историки. Я, Александр Лукашук, як библиотекар Библиотеки Свободы, сегодня рады представить вам одразу два видання, новые видання нашей библиотеки. Але спочатку трохи контексту. 100 гадоў таму радыкальна змянілася карціна свету в Европе. Але таксама змянілася і карціна разумення гэтага свету. Вось адбываліся феерычныя адкрыцці ў фізіцы. І ў 20-х годах мінулага стагоддзя фізікі знайшлі такі феномен, які яны апісалі страла часу. Касмалагічная страла часу тлумачыла, як ад вялікага выбуху сусвет, які мы ведаем, рухаецца і развіваецца у накірунку поўнай энтропіі, але гэта яшчэ далёка, гэта мільёнаў гадоў, а таксама на макраўзроўні. Як рухаецца страла часу на макраўзроўні, на тым узроўні, у якім мы з вами існуем, фактычна нарэшце навукоўцам стала ясна, што адбываецца, калі зачапіць, напрыклад, на стале келіх з віном, ён падае, разбіваецца, і мы бачым, ён разлетаецца на асклепкі. А не наадварот, што асклепкі збіраюцца, потым ён ляціць наверх, ставіцца і стаіць цэлы. Хаця, магчыма, тут у зале ёсць людзі, якім і такі працэс бы спадабаўся. Але тады майце на ўвазе, што тады бы мы памяталі не мінулае, а будучыню. І вось вот гэтыя два фенаменальныя адкрыцці все ж таки не цалкам тлумачаць наш свет, потому что есть еще одна страла. Это страла памяти и творчести. Першую выданне, першую книгу, першую стралу, якую я хотел вам сегодня представить, она называется «Дорога». Это страла асабістай памяти дзяўчынкі, дзявочай памяти, сямейнай памяти, палітычнай памяти, якая прылягла ад Стопцаў і Барановичаў да Копенгагена, Парыжа, Мадрыда, Атавы і зноў вярнулася ў Менск. Кніга старшыні рады БНР Івонкі Сурвілы выходзіць другім выданнем, і чаму яна выходзіць сёння, заўсёды лепш за ўсё папрасіць патлумачыць аўтара. Калі ласка, Івонка Сурвіла. Дорогие суродичи, передусім хочу подякувати вам за вашу присутність на этой презентації. І одночасно хочу виказати мою вдячність Радіо Свобода за її велізарний уклад у відзначення юбілею БНР. Вельми приємно, що презентація моих успоминов у Менску мае месца разом з презентацыяй вельмі ценнай кнігі Сергея Шупы «Гісторыі БНР». Мы адзначаем сёлета не толькі юбілей БНР, але і стагоддзе змагання за здзейсненне ідэалаў БНР. У маёй кнізе я расказваю пра некаторыя моменты гэтага стагоддзя. Приемно было рассказать про 7 годов белорусских радиопередач з Мадриду, якія мой муж вважав осягненнем свайго жыцця. Про сябе толькі скажу, што адзначаю 25 сакавіка ўжо 70 раз. Дзякую вам і вітаю стагоддзем. Книга Івонкі Сурвілы «Дорога». Таксама сёння у вас уже у многіх у руках. Тыя, хто уже пагратаў, ведаюць, што у нас канчаецца новай часткай. Івонка Сурвіла адказвае на 100 пытанняў. Вось рэдактар этой кнігі Сергей Навончык прыдумаў аж 100 пытанняў і прымусіў яе адказаць. І там таксама ёсць адказ на пытанне, якое віно любіць старшыня рады БНР. Другая кніга
про якую мы сёння гаворым, это таксама кніга «Дарогі». Яе аўтар, відаць, па свайму прызванні, па нараджэнні падарожнік. Яго улюбёныя культурныя героі – это Ібн Батута і Франциск Скарына, вялікія падарожнікі сярэднявечча. Яго сліды можна знайсці ад эстонскага Талліна да афганскага Кабула, ад ізраільскага берага Мёртвага мора да фавелаў Рыа-де-Жанейра, ад бібліятэк Лондона да кавярняў Прагі. Аўтар этой кнігі таксама падарожнічае па лінгвістычным свеце, і, відаць, ён зможа знайсці дарогу, спытацца, магчыма, у паўсотні розных краінаў з рознымі мовамі і знойдзе этую дарогу. Кожнае шчаслівае падарожжа захоўвае ў сябе таксама і шчасце вяртання. Аўтар выйшаў у падарожжы ў БНР 25 год таму. І вось, сёння гэты шчаслівы дзень. Ён вяртаецца з кнігай, якая ўпершыню ў бібліятэцы Свабоды, это ўжо 65-я назва, в нашай калекцыі мае падзагаловак архіўны раман. Это правильно, але это не вся правда, таму што гэта таксама кніга паэзіі. Вандроўны паэт БНР Сергей Шупа. Я абсолютно разгублены. Я першы раз у кніжны свет уваходжу як аўтар. Праз мае рукі прайшло куча кніжак, якія я або перакладаў, або рэдагаваў, таму я трошкі ніякавата сябе адчуваю, не ведаю проста, што ў такіх выпадках гавораць. Ясна, я хачу падзякаваць спачатку падзякаваць маёй маме, якая сёння паглядзіць это лайвстрым, без якой гэтая кніжка, напэўна, была б немагчымая, маёй жонцы, якая выцерпела апошнія месяцы, якія проста патрабавалі сапраўды ад нас найвышэйшага напружання. Тут я хачу падзякаваць найперш рэдактару. Упершыню ў жыцці я працаваў з рэдактарамі. Сам быў рэдактарам. Рэдактар перакладу это нешта іншае, а рэдактар, які проста табе лезе ў кожную твою літару, у кожнае твоє слово, і это трэба неяк перажыць і выжыць, проста не сарвацца. І у выніку кніжка выйшла такая, як яна выйшла, 100 разоў лепшая, чым я сабе уяўляў, што это можна зрабіць. Так што вось яшчэ падзяка Александру Лукашуку, рэдактару, Геннадзію Мацуру, нашаму, нават тут цяжка знайсці адпаведны чалавек, які праз чые рукі праходзіць кожная кніжка і які стварае твар кожнай нашай кніжкі. Я баюся, што я тут кучу людзей, магчыма, і забуду, можа, яшчэ па дарозе вспомню. Я запрасіў сказаць пару словаў, што яны ўвогуле пра гэта думаюць, пару маіх сяброў, і перш чым я іх запрашу на сцэну, я літаральна паспрабую такім кароткім сумбурным маналогам адзначыць некалькі важных рэчаў, якія трэба сказаць сёлета у сувязі са 100-й гадавінай вельмі важных падзеяў для гісторыі Беларусі. Найперш, магчыма, я не магу абысці стараной такое сакраментальнае пытанне, дык ці адбылася БНР, ці это дзяржава, ці это не дзяржава, і гэтак далей. Пытанне, якое ўвесь час лётае ў паветры, апошнія не ведаю колькі гадоў. І, на жаль, яснага адказу на гэта пытанне няма. Адказ можа гучаць і не, і так. Па-першае, гаварыць увогуле пра тое, што нейкая дзяржава адбылася ў дачыненні да сітуацыі, якая ўзнікла пасля распаду імперыяў еўрапейскіх, расейскай, аўстра-вугорскай, турэцкай, гэта вельмі такое расплывістае паняцце, таму што узнікненне дзяржавы – это не разовы акт. Обана, і яна адбылася, або не адбылася. Пачынаецца ўсё з ідэі, якая мусіць быць прадэкларавана. Нейкая група людзей, нейкая нацыянальная эліта абвяшчае незалежнасць, хаця ніякай незалежнасці ў гэтым момант няма і яшчэ невядома, калі яна будзе, але гэта стартавы пункт. А пасля праходзяцца яшчэ этапы,
усталяванне кантролю над тэрыторыяй, стварэнне нейкіх сістэмаў, там фінансавай, там куча розных такіх нецікавых бюрократычных рэчаў, дыпламатычнае прызнанне, стварэнне войска, там абарона, вайна за незалежнасць, куча розных рэчаў. Некаторыя дзяржавы вытрымалі і прайшлі гэты працэс там ад пачатку да нейкага там прамежкавага фініша да канца. Беларусь таксама гэты працэс пачала. Кажуць, якая незалежнасць, там была нямецкая акупацыя. Такая самая сітуацыя была ў Літве. Яны абвясцілі 16 лютого незалежнасць, ніякай незалежнасці рэальнай, у тым сэнсе, як крытыкі кажуць, якая можа быць незалежнасць пад акупацыяй. Як бы не было, і месяц яны віселі ў паветры, іх ніхто не прызнаваў, яны былі на такіх жа самых правах, як і БНР. Толькі 23 сакавіка Нямецчына дзеля сваіх нейкіх там разлікаў прызнала іх і была адзінай на той момант. Ці адбылася Літва? Была там яшчэ іншая сітуацыя ў этой Літве, там дальше, далей. У Эстонии 24 лютого наступае там расійскае войска, адступае нямецкае, наступае нямецкае, адступае расійскае, і тым прамежку, які складае паўдня, дзе няма ні тых, ні тых, эстонцы абвяшчаюць незалежнасць. І тут жа ж праз паўдня этой незалежнасці нічого не застаецца, там уже новыя акупанты, і гэтая акупацыя цягнецца яшчэ і цягнецца. Латвія увогуле там невядома, як да этой незалежнасці ў 18 годзе дабралася, але все гэтыя краіны днём незалежнасці, абвяшчэннем незалежнасці лічаць той першы сімвалічны акт, які, магчыма, і не меў ніякай рэальнай падтрымкі на месцы. У гэтым сэнсе Беларусь мае таксама гэты пункт адліку, а далей што было, то было, з гэтым уже можна разбірацца. Тут варта сказаць пра пару такіх мітаў. Вакол БНР існавала у такім вакуум, быў створаны вакуум вакол, і все гэтыя 100 гадоў, значную частку этого стагоддзя, гэты вакуум просто завешваўся нейкімі прапагандысцкімі плакатамі. Найперш, нам всім вядомыя савецкія плакаты. БНР – это буржуазна-нацыяналістычная, марыянетачная квазідзяржава пад нямецкай акупацыяй. Тут абсалютна лёгка все тлумачыцца. Буржуазная яна не была ніякім бокам, там былі все сацыялісты, все былі левыя, а адрозненне ад бальшавікоў, якімі левымі не былі, яны за мяжою палітычнага спектра. Нацыяналістычныя, я не ведаю, калі ад першай уставной граматы яны пішуць, што Беларусь там належыць тым народам, якія ў ёй жывуць. Там нацыяналізма у сённяшнім такім разуменні этнічнага, які бы там быў эксклюзіўны, толькі мы, тут карэнная нацыя, а астатнія тут не стаялі, такого не было ад самого пачатку, і ўвесь час гэты інтэрнацыянальны такі характар там заўсёды падкрэсліваўся, яны ведалі, што ў гэтым сіла Беларусі, сіла гэтай новай беларускай дэмакратычнай ідэі. Ясна, што беларусы мусяць заняць сваё месца, там эта ідэя пра эмансіпацыю заштурханага, забытага народу, яна мае прыярытэт, але всім астатнім дарога адкрыта, нацыянальна-культурная аўтаномія для ўсіх, все 4 мовы, это яшчэ ідэя БНРаўская, не БССРаўская. Пад марыянетачныя пад немцамі тут увогуле абсурд, таму што калі мы вспомнім, 3 сакавіка немцы падпісваюць з Расіяй мір, Расія здраджвае сваім саюзнікам у вайне, просто нож садзіла ў спіну французам, ангельцам і іншым ворагам этих цэнтральных дзяржаваў, так званых Нямецчыны, Аўстра-Угоршчыны, Балгарыі, Турцыі. І падпісала з ними мір, дзе просто слова «дружба» прысутнічае ўжо ў першым пункце мірнай дамовы. Значыць, ёсць дзве вялікія сілы палітычныя, Расія і Нямецчына, якія між сабой у прыязных дачыненнях. Яны, не то што саюзнікі, яны разам не ваявалі з некім, апрача БНР. А на другім баку БНР, якая супрацьстаіць і адным, і другім. БНР могла б абвінаваціць, скажем, і немцаў, што яны знайсці добрае слово, замест скарышыліся. Вось, з расейцамі. Або расейцам закінуць, што ж вы там монархія, а вы там за рабочых і сялян, а вы з монархам абдымаецеся і пра мір і дружбу з імі дамаўляецеся над нашымі галовамі. І замест гэтага, я не ведаю, тут такую можна нейкую аналогію знайсці, уявіце сабе, нейкі такі бандыт,
просто вінаваты нейкаму панічу там заходняму, кучу грошай. Это вот берасцейскі мір, як выглядае. І ён сёння гэтых грошай няма, трэба пазбіраць там яшчэ, абрабаваць там пару хатаў, там крамаў. Але каб гэты паніч як бы пацярпеў трошкі, он просто вот некая сялянская дзеўка. Вот табе вот пакарыстайся этой сялянскай дзеўкай, наіўнай, такой прыгожай, шчырай, і ты панічу і карыстаецца. І гэта заклад вот за тое, што гэты бандыт аддасць гэтыя грошы. Расія як бы мусіла выплаціць вялікую кантрыбуцыю, і як заклад, што яна эту кантрыбуцыю выплаціць, яны просто дазволілі немцам в гэтым часе падтрымаць эту тэрыторыю і рабіць все, што хочаш. Немцы рабавалі, там, забіралі все, што там расло, ці хадзіла, там, мычала на этой тэрыторыі, абсалютна як сваё майно, і Расія гэта дала. І вот гэтыя людзі, вот это палітычныя сутэнеры і іх духоўныя нашчадкі, які сёння яшчэ вспамінаюць все гэтыя тэлеграмы Кайзеру, там, у іх як шарманка, тэлеграма Кайзеру, 100 гадоў мы чуем пра тэлеграму Кайзера. Яны маюць маральную як бы, смеласць як бы, закідаць этой вось вясковай дзеўцы, што на того заходняго паніча просіць свабоды. Вот кажа, я до этого бандыта уцекла, памажы мне з этого выбрацца. Той паніч, это немец, він страшна педантычны. Расійскі мір, там падпісана просто все чорным по белому, кантрыбуцыю. Ён ведае, што ён не мае права даваць незалежнасць ніякім палітычным, квазіпалітычным утварэнням на этой занятай, часова занятай імень расійскай тэрыторыі, таму што калі б яны, скажем, сапраўды далі гэтай Беларусі, як Літве, прызналі б незалежнасць, яны б рызыкавалі не атрымаць эту кантрыбуцыю, тому што расейцы мелі б такое самае права парушыць эту дамову і сказаць, а вот, глядзіце, што вы парушылі, ну, а чо мы? І таму, скажем, тэлеграма Кайзеру, яна як бы не мела ніякага сэнсу, таму што ніхто б ніколі, нават 5 разоў она была прыгажэйшая, 5 разоў бы больше на там пакланіліся Кайзеру Вільгельму. Кайзер Вільгельм нічого б не зрабіў, таму што ну, дамова є дамовак. Падпісаў кантракт, там канцэрт, не канцэрт, мусіш выконваць. Так, я не ведаю, куды я выплыў з гэтым усім. Можа, давайте я пачну тады з гасцей. Я хочу папярэдзіць, што эта кніжка, это в ніякім разе не гістарычная манаграфія, это не навуковая праца ніякім бокам. Калі тут ёсць студэнты, каб не дадумаліся яе недзе цытаваць у нейкіх сваіх там навуковых працах, але пайшлі да першакрыніцаў і знайшлі все тое самае толькі ў першакрыніцах, тому што тут все прапушчана праз такую суб'ектыўную вельмі прызму. Значыць, гэта не навука, ну, скажем это так, навукова-папулярная там, ну, ёсць такі жанр, і не хачу як бы патэнцыйнага чытача пакрыўдзіць, мне это азначэнне трошки выглядае крыўным, ну, гісторыя БНР для чайнікаў. Ну, в сэнсе так, як бы я расказаў, вот я, прапусціўшы ўсё праз сябе, седзячы там, я не ведаю, там, у Празе за півам. З другого боку, гэта не мастацкі твор. Я не пісьменнік, не прэтэндую абсалютна на некія лаўры, і яно нешта паміж тым і тым. Вот на прапанову Алеся, я там нейкія іншыя меў варыянты пад загалоўку ці характарыстыкі, што это такое. Архіўны раман, ну, хай сабе архіўны раман, нешта паміж тым і тым. Вось. Андрей Чернікевич, гісторык, мы это публікавалі, это роман на сайце, у ўрыўках ён в адным з каментароў напісаў, ну вот, в прынцыпе, ну так, але все это вот аўтар выбраў жанр аперэткі, кажа, вот з гісторыі БНР зрабіў аперэтку. І мне это значэнне вельмі спадабалася. Не ў сэнсе аперэтка, як нешта несур'ёзнае, хі-хі-ха-ха там, але проста лёгкі жанр, які шырокія масы лёгка ўспрымуць, праслухаюць і адчуюць сваім. А оперы хай пішуць навукоўцы. Вось, ад навукоўцаў мы будзем чакаць оперы. І я хацеў бы пачаць спіс маіх гасцей з навукоўцаў, і я запрашаю сказаць пару словаў Наталю Гардзіенка, якая займаецца гісторыяй, якая прафесійная архівістка, яна лепш за мяне ў гэтым всім разбярэцца і вам нешта скажа. Калі ласка, Наталя. Дякую вялікі. Ну,
пачну з нейкай перадгісторыі. Справа ў тым, што гэтая прэзентацыя вельмі добрая нагода, каб нам з Сергеем нарэшце спаткацца, бо мы збіраліся спаткацца цягам мінулага году колькі разоў. А нагода першая для спаткання была вельмі важная, узнікла мінулую весну, калі мы абвяшчалі пераможцаў прэміі імя Александра і Марыі Стагановічаў, і укладзеная Сергеем Шупам кніга успамінаў Вітаўта Кіпеля ўзяла другое месца. Ведаючы, якую вялікую працу сапраўды ўклаў Сергей у гэтую кнігу, хацелася і павіншаваць яго, на уручэнні ён не прысутнічаў, і праз яго спадар Вітаўт прасіў перадаць якраз дыплом, узнагароду, менавіта праз Сергея яму. Але так атрымалася, што не спаткаліся, размінуліся, узнагарода наўпрост пайшла да спадара Вітаўта праз ягоную дачку Алесю, але я, карыстаючыся нагодай, хачу яшчэ раз павіншаваць спадара Сергея з тым дыпломам другой ступені. І амаль адразу ўзнікла яшчэ адна нагода нам спаткацца, бо пры канцы траўня мінулага году выйшла ў свет другое выданне, беларускае выданне кнігі Вітаўта Кіпеля «Беларусы ў ЗША». Вось гэтая кніга, а першае выданне ў 93-м годзе выйшла якраз падрыхтаванае спадаром Сергеем Шупам. І у нас была яшчэ адна нагода, каб ён змог атрымаць гэтую кнігу. Зноў жа, толькі зараз я магу уручыць яму гэтае новае выданне, зробленае, так скажем, у наследаванне ягонай першай кнізе. Калі ласка. Але і гэта яшчэ не ўсё. Спадар Сергей казаў, што ён упершыню выступае сёння як аўтар, а я хачу падарыць яму кнігу, у якой ён выступае як герой. І у гэтым можна пераканацца, паглядзеўшы на вокладку, дзе ягоны здымак ёсць сярод іншых сябраў Беларускага інстытуту навукі і мастацтва. Гэтая наша кніга супольная з нью-йоркскім беларускім архівістам Лявонам Юрэвічам «Хронікі Пеніму». Яна прысвечана дзейнасці гэтай арганізацыі, якая, між іншым, спрычынілася да выдання тых двух цаглінаў архіваў БНР, укладзеных спадаром Сергеем. І гэтая кніга шмат у чым падобная да таго, што паспрабаваў спадар Сергей зрабіць у падарожжы ў БНР. Бо яна таксама напісаная на дакументах, таксама з ідэяй даць чытачам, неяк так самім паспрабаваць на дакументах разабрацца у тым, што адбывалася ў вось гэтай гісторыі канкрэтнай паважанай беларускай эміграцыйнай арганізацыі. І гэтую кнігу я таксама хачу прэзентаваць сёння спадару Сергею, калі ласка, як аднаму з герояў. А цяпер, уласна, бліжэй да тэмы. Гаворачы пра сённяшнюю кнігу «Падарожжа ў БНР», нельга не згадаць тыя дзве таміны ці дзве кнігі першага тому архіваў БНР, якія пабачылі ў свет у 1998 годзе. На той час, калі гэтыя тамы выйшлі, я яшчэ не магла ацаніць іх адпаведна, бо займалася зусім іншымі справамі, была заглыбленая ў 18 стагоддзе, і толькі недзе гадоў праз, можа, 10 я сапраўды звярнулася да тых дакументаў, якія былі сабраныя, апрацаваныя ў гэтай кнізе. І мне стала крыўдна. Калі я пачытала гэтыя дакументы, мне стала крыўдна, што гэтая кніга, па-мойму, не зусім адпаведна ацэненая сёння у нас. Гэта пацвярджае і тое, што наклад гэтай кнігі да сёння так і не разышоўся цалкам.
нават нягледзячы на стагоддзе БНР. І калі у нас паўстала ідэя зрабіць кнігу, заснаваную на архівах ужо пасляваеннай БНР, гэтыя две таміны архіваў БНР Сергея Шупы былі такім вельмі добрым імпульсам да дзеянняў, вельмі добрым штуршком. Безумоўна, тое, што мы зрабілі з нашымі 3 невялічкімі кніжкамі, прысвечанымі паваеннай радзе БНР, адрозніваецца ад тых выданняў гаспадара Сергея, але магу сказаць, што, можа быць, улічваючы вось гэты вопыт яго, мы і рабілі свае выданні. І сённяшнюю кнігу «Падарожжа ў БНР» я разглядаю як такую праз 20 год спробу укладальніка наблізіць тыя апублікаваныя тысячы дакументаў да чытача. Паказаць, наколькі цікавая гэтая гісторыя, схаваная ў тых архіўных дакументах. І на тых дакументах сапраўды можна напісаць не толькі архіўны раман, можна напісаць і аповесць пра каханне, і байкі складаць, і гэтак далей. А тое, што зрабіў гаспадар Сергей, гэта вельмі важна. Гэта вельмі важна паказаць, што тая гісторыя, якая хаваецца ў сухіх дакументах, яна можа быць жывая. Ёй дзейнічаюць жывыя людзі. Адбываюцца абсалютна рэальныя падзеі. Людзі хаваюцца, змагаюцца, кахаюць, ненавідзяць і гэтак далей. І я думаю, што гэта вельмі добрая падстава для нашых пісьменнікаў і даследчыкаў звярнуцца да архіваў, у якіх вельмі шмат разных цікавых сюжэтаў. Дзякуй вялікі. Протягнем. Я яшчэ хацеў сказаць пару словаў пра вось гэтыя спробы супрацьпаставіць БНР і БССР, які сёння мы чуем часам ад афіцыйных гісторыкаў. Маўляў, БНР это як бы вот такая была ідэя, нічого з яе не выйшла, але вось сапраўдныя спадкаемцы усебеларускага з'езда, гэта вось якраз беларускія камуністы, якія пасля стварылі БССР. Все это як бы трошкі так, а трошкі не так. Я бы вызначыў БНР перадусім як дзяржаву ідэю, а БССР, так як яна стваралася ў 19 і 20 годах, як дзяржаву фікцыю. Як бы я не кажу, я не укладаю нейкі такі, не ўжываю это як нейкую метафору, нейкую адмоўную, але проста вось гэтыя прыхільнікі БССР і крытыкі БНР кажуць, ну, глядзіце, якая там незалежнасць, няма там ні сваёй там замежнай палітыкі, ні сваіх грашэй, ні там свайго войска, ні там таго. І яны не здагадваюцца, што нічога гэтага не мела і БССР, хаця яна цалкам рэалізавалася як праект. БНР як праект як бы застаўся так бы ў паветры, як ідэі. Але нават пры гэтым, што вось ад самога пачатку самыя важныя дзяржаўныя функцыі былі перададзеныя маскоўскаму цэнтру, у Менску заставалася шмат людзей, беларускай эліты, якая нікуды не разбеглася, якая уяўляла сабой такі вялікі нацыятворчы патэнцыял. І пасля, калі паглядзець ад самого пачатку, ад самого абвяшчэння ССРБ, яшчэ Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі Беларусь з 1 студзеня 19 года, калі урад БНР, які на той час быў у горадні, даведаўся пра гэтую падзею, як піша Луцкевіч у дзённіках, гэта падзея ўсіх страшна наэлектрызавала. У пазітыўным сэнсе яны ледзь фактычна былі гатовы проста все кінуць і ехаць у Менск, таму што яны ведалі там некаторых з тых людзей, якія там былі, Жолуновіча, што гэта фактычна як бы ідэя, якую мы выношвалі, нейкай іншай форме, нейкімі іншымі рукамі пачынае там рабіцца. Першы раз Луцкевіч трапляе ў савецкую краіну ў лютым 19 года.
брату Івану зрабілася зусім дрэнна, і Луцкевіч з этой горадні пад нямецкай акупацыяй едзе ў бальшавіцкую Вільню. І застаецца там 2 тыдні. І хоць як бы рада БНР пад забаронай, там на іх там чорныя меткі, я не ведаю, што ён спакойна там як бы існуе. Ну, ясна, што там не чыста прыватна, но але ніхто яго не арыштаваў, не забіў. Пасля, калі ўжо прыйшла польская акупацыя, то значная частка БНРаўцаў разглядала бальшавікоў як саюзнікаў у барацьбе з палякамі. Польская акупацыя, в адрозненне ад нямецкай, такой як бы лагоднай, была вельмі жорсткая. Там былі антаганізмы нацыянальныя, рэлігійныя, сацыяльныя, і там было не да жартаў. І таму там ледзь не рыхтавалі разам з бальшавікамі паўстання ў Беларусі БНРаўцы. Скончылася тым, што рада БНР раскалолася, і тая частка, якая вось як расцягнула, нават эсеры падпісалі з бальшавікамі пагадненне нейкае. Там нейкага такого, што это было нешта такое сурова антысавецкае, ці там нешта такого таксама не было. Пасля ўжо, калі як урад Ластоўскага дзейнічаў, яны пасля другого абвяшчэння БССР летам 20-го года вельмі прыязна і з сімпатыяй ставіліся да гэтай новай беларускай справы, якая была ўжо значна больш беларуская, там было значна больш беларускага зместу, і там сапраўды пачалася нейкая беларуская праца. 21-м адчыніўся універсітэт, і гэтыя все нашы эмігранты глядзелі туды з вялікай увагай і вельмі часта думалі, ці ўсё не кінуць і не паехаць туды. І сапраўды шмат якія ідэалы, якія як бы уяўлялі сабе БНРаўцы, яны пачалі ў гэтай БССР ажыццёўвацца. Сам нацыянальны праект, сама нацыянальная ідэалогія якраз выпрацоўвалася тады вось гэтай элітай. Ясна, бальшавікі на іх глядзелі такі з прыжмурам, што пакуль мы вас терпім, але беларуская нацыя кансалідоўвалася на вельмі важных падручніках. Падручнік гісторыі Ігнатоўскага, падручнікі геаграфіі Азбукіна і Смоліча, падручнікі па гісторыі літаратуры Гарэцкага, гісторыя мастацтва Шчакаціхіна. На гэтых працах будавалася нацыя, будавалася нацыянальная ідэя, якая нічым фактычна не адрознівалася ад той, якія ўяўлялі сабе тыя БНРаўцы, якія апынуліся тады на эміграцыі, і так, як фактычна уяўляем сабе, мабыць, бальшыня з нас. І гэтак яно развівалася. У 24-м годзе афіцыйна пачалася беларусізацыя. Беларусізацыя задуманая бальшавікамі як інструмент не для того, каб умацаваць беларускую нацыю, стварыць паўнацэнныя падставы для ўжо нармальнай незалежнасці Беларусі. Не, нічого блізка. Беларусізацыя это была бальшавіцкая акцыя, каб беларускіх дурных сялянаў, якія не панімаюць па-правільнаму, іх проста прывучыць да камунізма на зразумелай ім мове. Як толькі яны прыйдуць да камунізма, мы это все згорнем і все. За это, это по документах яно відаць адразу. Але і тут вся эта наша эліта, яна за это ухапілася, і все, што магла зрабіць, зрабіла. І эту беларусізацыю выкарыстала максімальна, і беларуская мова сапраўды узнялася, што, чаго, бальшавікі і не спадзяваліся. Але на гэтым этапе хвалі, якія тады былі ў БССР і БНР, яны нічым не розніліся. І таму, можа, без такога вялікага болю і адбылася эта самаліквідацыя ўраду БНР, Цвікевіч і іншыя, пасля і Ластоўскі, яны все прыехалі. Ясна, што яны ведалі трошкі больш, чым у лозунгах было відаць тых беларусізацыйных. Нейкія там працэсы не зусім добра ішлі, там былі і працэсы якраз над всеми этими, і над зеленадубаўцамі. Сэнсе, это не была цалкам іх дзяржава, але яны бачылі, што штосьці там робіцца, і там можна нешта рабіць. Нейкія нашыя ідэалы, кажуць яны, там ёсць. І гэтая БССР нічым я бы не супрацьстаўляў БНР, але ў 29-м годзе этому всему настал конец, потому что это была все ж таки держава-фикция. Это можно успрымаць, что в 29-м годзе просто адбыўся пераворот, и гэтая держава была знішчана. БССР, так як яна пачыналася ў 20-м годзе, перастала існаваць у 29-м годзе, і гэта стала просто частка вялікай цэнтралізаванай дзяржавы, дзе ніякай Беларусі незалежнай не было і не планавалася быць. І на гэтым гэтая гісторыя такого сімбіозу. Яны часта контактавалі, скажу, у 20-м годзе на перамовах у Рызе, калі было падпісанае прэлімінарнае пагадненне расійска-польскае,
Рыжскі мір прэлімінарны. Быў Чарвякоў, сядзеў у калідорах, яго не пускалі на паседжанне, але яны гаварылі з БНР, цэнзурадам БНР, як свае са сваімі. Абсалютна. Не было ніякай там антаганізмаў ніякіх. Жылуновіч у 21-22 годзе там не было паліграфічных магчымасцяў. У Менску ездзіў у Берлін друкаваць беларускія кніжкі, падручнікі і супрацоўнічаў з выдавецтвам БНР вызвалення, з Александром Цвікевічем. Брат Цвікевіча Іван быў карэктар у гэтым беларускім дзяржаўным выдавецтве. І яны абсалютна нармальна кантактавалі. Выпісалі Гарэцкага з Вільні, таксама як бы чалавека, як бы не савецкага і так далей. Але ў 29 годзе все это скончылася, і ад таго часу БССР перастала быць вось тым той пераемніцай, скажем, першага усебеларускага з'езда, пра што сёння гавораць нашы афіцыйныя калегі. Вось, я тут зноў намалаціў, всяго стаміў вас. Зараз тады яшчэ кароткі ўступ да наступнага госця. Я першыню пра БНР, мабыць, я прачытаў. Я любіў чытаць энцыклапедыі з дзяцінства, проста вот і до першай старонкі. І калісьці на пачатку 70-х у сям'і з'явілася беларуская савецкая энцыклапедыя. І я прачытаў там яшчэ такое, вот, ну, нібыта гісторыя, але вот нейка не такая. Тады я першы раз пачуў, а тады пачаліся нейкія вот такія хвалі даходзіць, і час ад часу нейкая кніжачка тая, кніжачка сякая. І была цэлая плойма брашурак, якія выдавала, мабыць, выдавецтва газеты «Голас радзімы», дзе всяляк як бы крытыкавалася вот это як бы БНР, там, вот там пісалі, які герб тут такі, сцяг такі, это все вельмі дрэнна, это все. Але гэта людзі, якім я, скажем, страшна ўдзячны, таму што яны адкрылі в такой форме, як бы изврашчоннай, адкрылі нам вочы на тое, што ад нас хавалі. І як выявілася, што я ў такіх сваіх пошуках быў не адзін, я запрашаю зараз наступного выступоўцу, якому я таксама выказваю удзячнасць у сувязі з выхадам кніжкі. Ён прачытаў кожную літару, паправіў все памылкі, параіў вельмі шмат важных парадаў. Вінцук Вячорка, з якім мы знаёмыя ўжо хутка 40 гадоў. Калі ласка. Ну, допустим, не так легко тебе править, и не всего ты слухаўся. Недзе 94-м, 95-м, калі стала зразумела, што ўсё ідзе трохі не туды, 4 чалавекі, Сергей Шупа, Сергей Дубавец, Сержук Соколов-Воюш і я, правялі мозгавы штурм і уявілі сабе карціну аднаўлення грамадзянства БНР. Мы грамадзяне БНР. Мы аднаўляем і ствараем тую комфортную для жыцця нармальнага, адэкватнага чалавека Беларусь. Мы не мыслілі гэта як нейкую палітычную кампанію з масавым запісам, з нейкімі ведамасцямі і справаздачамі. Это хутчэй быў такі імпульс усім тым беларусам, якія паверылі ў беларускую свабоду, беларускую будучыню і беларускую нармальнасць. Не ўсё страчана таму, што ў нас ёсць выдатныя карані. Ну і трэба сказаць, што найбольш, напэўна, гэтую прысягу самым сабе здзейсніў менавіта Сергей Шупа. Той двухтамовік архівы Беларускай Народнай Рэспублікі, які выйшаў 20 гадоў таму. Это дзве такія белыя цагліны, вот тут іх, на жаль, няма, каб я вам іх паказаў. Яны рэальна цяжкія, могуць выконваць розныя функцыі, але для мяне гэта кніга, якую я дагэтуль не перачытаў, але яна мяне настольная, заплечная, якая заўгодна, я ёй увесь час натхняюся. І тое, што Сергей сціпла кажа, што ён, маўляў, не гісторык, это абсалютна неправда. Это высокапрафесійны, паводле канонаў архівазнаўчых, зроблены кананічны вычын. Яго выкарыстоўваюць як крыніцу і гісторыкі, і пісьменнікі. І, дарэчы, была ў мяне перыядычна такая думка, спадзеў, вось бы хто-небудзь з нашых пісьменнікаў узяўся, начытаўшыся менавіта гэтых тамоў, і выдаў бы сцэнары для тэлесерыялу, замест этих усіх, этой жуйкі пра расійскіх ФСБшнікаў, якой цяпер нам мазгі прамываюць. Натхніўся б хто-небудзь гэтымі абсалютна фантастычнымі постацямі.
візіянераў-рэалістаў, якія зрабілі немагчымае. Я тады не ведаў, што Сергей Шупа, оказывается, запланаваў менавіта гэта. І цяпер ты не маеш ніякага права выракацца таго, што ты яшчэ і пісьменнік, браць. І думаю, што удалося гэта Сергею все зрабіць, таму што была магутная матывацыя. Да не толькі пасквільныя брашуркі Башкова, Прокшы, там яшчэ кагосьці мы чыталі. Дарэчы, это чыстая праўда. З гэтых пасквіляў я яшчэ школьнікам упершыню даведаўся, што была Беларуская Народная Рэспубліка, у яе былі прэзідэнты, чырвона-белы сцяг, пагоня і так далей. Але мы разам ездзілі ў Вільню, зачаравана слухалі дзядзьку Лявона Антонавіча Луцкевіча, Зоську Верас, іншых тых, што здолелі выжыць пасля гэтай страшнай мясарубкі. Здабывалі надзейна схаваныя паперы, перыёдыку. І, напэўна, вось гэты імпульс, які для нашага пакалення азначаў усведамленне маста, пераемнасці, абавязку, ён у значнай ступені пасля і жыцці нашае ляпіў. Я вельмі шчаслівы, што ёсць цяпер, услед за тым двухтомнікам, гэтая кніга, вядома, скажу банальнасць, але пажадаю, пішы і што, таму што гэта атрымалася выдатна, таму што цяпер мы маем кнігу, даступную, сапраўды, кожнаму адукаванаму чалавеку, не перагружаную спасылачным апаратам, але кнігу, якая даказвае, што сама дыскусія, а ці была БНР, ці яна адбылася як дзяржава, это бессэнсоўная ў прынцыпе спрэчка. Ясна, што яна была, што яна адбылася, таму што гэта магутны рознагалосы хор. Гэта выдатныя постаці ахвярных людзей, якія кіраваліся зусім непрымітыўным асабістым прагматызмам, якія верылі ў ідэю у абсалютна фантастычных немагчымых варунках. Беларуская ідэя ўсяго там, не ведаю, 1,5 дзесяцігоддзя выйшла на шырокую прастору. Беларуская мова, і Сергей пра гэта заўважае, толькі ў 17 годзе публічна ў Менску загучала на масавых акцыях, на падзеях. І тут з'явілася вось гэтая, зноў жа такі шматстайная, палітычна-плюралістычная, не заўсёды між сабой згодная група людзей, якія схапілі місію за лейцы і павялі гэтую місію, і вялі яе столькі, колькі дазваляла ім гісторыя. Мы не самотныя, няма чаго нам саромецца. Не ўдалося тады украінцам, не ўдалося крымскім татарам, не ўдалося грузінам. Абсалютна годная кампанія. Але ўсе мы цяпер грунтуемся на тым, што нашыя продкі чынілі тады. І пра гэта кніга. У нас не гістарычная і не палітычная канферэнцыя, мы гаворым пра кнігу, і я хочу сказаць, што гэтая кніга, акрамя таго, што прымушае іначай глядзець па-чалавечы на айцоў і мацярок пачынальнікаў, яна крыніца вельмі пазітыўных эмоцыяў, якія не забываюцца. Яна крыніца мемаў, з якіх, на жаль, у цяперашнім нашым напаўвіртуальным свеце і лепіцца металагічная свядомасць, металагічная карціна розных з'яваў. Я пра дзве такія рэчы скажу. Гісторыя пра мальчыка Афанасія, сапраўднае імя Апанас Юхневіч, это хлопчык, падлетак, які быў такім кур'ерам, служкам пры беларускай вайсковай камісіі, якая, оказывается, знаходзілася там, дзе кожны з нас 100 разоў праходзіў, паміж Свіслаччу і цыркам, калі ідзеш па вуліцы Янкі Купалы, вось яна там у баку недзе і была. Это мальчыка Афанасія было прадпісана бальшавіцкім следчым апытаць, таму што ён мог ведаць, дзе захоўваюцца важныя рэчы, перадусім зброя і іншая беларускай вайсковай камісіі, калі было пастаноўлена вайсковую камісію браць. Мальчык Афанасій прыкінуўся абсалютным Афанасіем, наплёў бальшавіцкім пракурорам бочку, прыблізна вот такая бочка стаіць арыштантаў, і яны так ні з чым і пайшлі. Я думаю, што ён выдатна ведаў, куды была звезеная зброя, дзе яна была схаваная, часткова яна ў Свіслачы, оказывается, была схаваная. Таксама розныя думкі прыходзяць у галаву, там, можа, не ўсё там выпампавалі, калі цырк будавалі для будучых музеяў.
І думаю, што калі ў некага ёсць такі мем Павлік Морозов, так вось у нас, оказывается, цяпер ёсць мем мальчык Афанасій, ён жа Апанас Юхневіч. І змест гэтага мему зусім не такі, як у Павліка Морозова. Ну ці, зноў жа такі, абсалютна нечаканыя для ўсіх тых, хто посты Тластоўскага спасцігаў з ягоных фундаментальных тамоў, крыўскі слоўнік, гісторыя беларускай крыўскай кнігі. Дзеля чаго ён выпрошвае, дзеля чаго ён хацеў здабыць пісталет, калі ехаў у Каралявец, Кёнігсберг, што ў яго там было за спецзаданне, наша Тластоўская, будучага неадменнага сакратара Акадэміі навук. Так вось зноў жа такі, у некага мем пісталет Дзяржынскага, ну а ў нас мем пісталет Тластоўскага. Калі чытаеш кнігу, то і пасміхаешся, і застаешся ў скрусе, разумеючы, што калі б хоць крышачку было болей шчасця, можа быць, было б іначай. І наогул для ўсіх нас і для кожнага з гэтых людзей. Ну, але яны дзейнічалі ў тых варунках, калі ніхто вакол не хацеў незалежнасці Беларусі. Ніхто. Спрабавалі шукаць падтрымкі па ўсіх вектарах. І там, і сям. Все гэтыя праславутыя геапалітычныя арыентацыі, на жаль, большасці сваёй не спраўдзіліся. Напэўна, яны кіраваліся, ну, зрэшты, як праз шмат дзесяцігоддзяў і мы, канцы 80-х гадоў, кіраваліся тым рамантычным уяўленнем, што вось мы ўсе народы, якія вызваляюцца ад прыгнёту, мы ўсе разумеем адзін аднаго з паўслова, і мы павінны па-братэрску ратаваць адзін аднаго. На жаль, так бывае вельмі кароткія пікавыя перыяды гісторыі, а потым пачынаецца прагматычная абарона інтарэсаў кожны свайго. І, можа быць, бальшыня нашых БНРаўскіх палітыкаў не адразу гэта былі ўсведамілі. Былі найбольш праніклівыя. Дарэчы, Сяргей, в прынцыпе, не хавае сваіх прыхільнасцяў і, як бы, ну не скажу не прыхільнасцяў, але больш крытычнага стаўлення да розных БНРаўскіх палітыкаў, але ён мае на гэта права. Мне і хацелася калі-нікалі, карыгуючы кнігу, паспрачацца з ім, але, выбачайце, для того, каб спрачацца, трэба укласці гэтую двухтамовую цагліну, тады ты будзеш мець маральнае права спрачацца. Але, ведаеце, выснова такая, што все гэтыя вонкавыя арыентацыі, па праўдзе, не даюць гістарычнага плёну. Але што трэба аддаць належнае айцам і мацяркам БНР у шупавай кнізе, гэта, што яны былі неаддзельныя ад свайго народу, і не выпадкова рэспубліка народная назвалася. Напэўна, это было нейкае рэха народніцкіх колішніх ідэалаў. Потым, дарэчы, бальшавікі, камуністы скралі гэты эпітет. Ну, калі паз'яўлялі всякія мангольскія народныя, потым там народныя рэспублікі Балгарыі, это ўжо было пазней. Цяпер ДНР з ЛНРамі, якія нічого супольнага з БНРаўскай і УНРаўскай спадчынай не маюць. Але яны тады думалі пра свой народ, пра яго свядомасць, пра хлеба, соль, зямлі, волі. Не было тады візіянерскіх всякіх пустых, тупіковых ідэяў накшталт якога-небудзь ліцвінізму і падобнага. Не, яны праецыравалі сучасную, мадэрную еўрапейскую нацыю. І калі гаварыць пра вот гэтыя наіўныя, ну не наіўныя, а роспачныя, можа быць, спадзевы, так, быў таксама спадзеў чакання, што бальшавікі, можа быць, не хлусяць. Але гэты, як бы яго так назваць, гэтае байструкаватае дзіцё БНРаўскай традыцыі, пачатае на няправым ложы БССР, з дзвюма душамі, ўсё ж такі так і не змірылася з тым, з той ідэйнай чысцінёй, якой характарызаваліся ВНРаўскія дзеячы. У кнізе Сяргея ёсць апошні раздзел, ён называецца «Эпілог», і там проста пералічваюцца імя за імём лёсы, што было пасля. Абсалютная бальшыня, ну фактычна ўсе, хто застаўся тут, усе закончылі трагічна. Усіх дагналі і усіх альбо забілі, альбо давялі да смерці. Гэта трэба памятаць,
калі мы разважаем пра тое, ці трэба нам ушаноўваць стварэнне БССР і наколькі яна эквіпатэнцыяльная БНР, я думаю, што гэта галоўны аргумент пра гэты маральны аргумент павінен быць галоўным. Ну, а завершу такім пазітывам, можа быць, калі людзі з іншага лягеру раптам паказваюць, каго мы ёсць нашчадкі. Ведаеце, беларускае тэлебачанне то ўжо ў нулявыя гады былі, зрабіла здарэнны фільм, ці это Зімовскі быў, ці хто, пра беларускіх нацыяналістаў. Показала там розных беларускіх нацыяналістаў, тым ліку сучасных, тым ліку маю фізіяномію. А тады дыктор мяняе голос. Это они в 1918 году писали верноподданное письмо кайзеру и показывают кайзера вусатого с шишаком. Слухайте, я просто заганарыўся, поглядзеў у люстэрка, на всякий выпадок. Але все ж таки мы нашчадкі БНР. І дзякуй табе, Сергей, за тое, што ты зрабіў для гэтага напаміну, может быть, больш, чым хто. Дзякуй. Я хочу запропанаваць вам трошки адпачыць ад размоваў, ад прамоваў. І давай, тут уже Вінцук згадаў пра кіно, давайте паглядзім кіно. Кіно мы прымеркавалі да гадавіны яшчэ і серыю такіх кароткіх тых самых фактычных гісторыяк, толькі у фармаце відэо. Все это вышло з-пад таленавітых рук маёй калегі Алены Радкевіч, і я, недзе мае калегі там уже гатовыя націснуць на кнопку, я папрашу тады, калі это можна, запусціць адзін такі кавалачак, і трошки мы тут на гэтым трошки адпачнем. 5 хвілін. Калі ласка, ёсць магчымасць? Калі ласка. Ужо 100 гадоў вядуцца спрэчкі, адбылася БНР як дзяржава або не. Але я ў вас спытаюся, што ёсць галоўным сведчаннем прыналежнасці чалавека да дзяржавы? Правільна, пашпарт. Ад першых дзён існавання Беларуская Народная Рэспубліка пачала дамагацца свайго пачэснага пасаду між народамі, дыпламатычнага прызнання. Дзеля таго, што ўрад быў новы і не меў поўнага кантролю над тэрыторыяй краіны, на якую да таго ж прэтэндавалі і іншыя суседнія ўрады, з паўнавартасным прызнаннем, з захаваннем усіх патрабаванняў міжнароднага права даводзілася яшчэ пачакаць. Але ўсё ж была адна галіна дыпламатычнай дзейнасці, дзе поспех быў відавочны. Гэта консульская справа. Статус грамадзянства быў уведзены фактычна з першых дзён дзейнасці Народнага сакратарыяту БНР. Ад сакавіка да лістапада 18-го году канцылярыя першага беларускага ўраду выдала 1000 адмысловых пасведчанняў, з якімі іх уладальнікі, грамадзяне БНР, маглі ездзіць праз межы і лініі франтоў. Закон об грамадзянстве Беларускай Народнай Рэспублікі быў прыняты ў снежні 19-го году. Паводле яго, беларускім грамадзянінам лічылася кожная асоба, якая да 14-го году была прыпісаная да тэрыторыі Беларусі і карысталася правам расейскага падданства. Грамадзяне гэтай катэгорыі залічваліся ў беларускае грамадзянства аўтаматычна і меліся неадкладна атрымаць нацыянальныя пашпарты. Агульнаграмадзянскія пашпарты былі надрукаваныя ў Берліне ў 19-м годзе ў друкарні Язэпа Галеўскага. Пашпарт складаўся з 12 старонак, на вокладцы была выява герба пагоня, у пашпарце таксама пазначаліся месца і дата нараджэння, падданства, асаблівыя прыкметы, рост, колер валасоў, вачэй. Пашпарты выдаваліся пад даным БНР на 6 месяцаў за 50 марак для праезду ў старыя дзяржавы і за 25 у новаствораныя на тэрыторыі былой Расіі. А з заўсім бедных і быўшых ваеннапалонных, як было напісана ў інструкцыі, плата бралася ў суме толькі 5 марак.
Апрача гэтага існавалі і дыпламатычныя пашпарты, на галоўнай старонцы якіх пісалася: «Мы, урад Беларускай Народнай Рэспублікі, іменем беларускага народу просім усе ваенныя і цывільныя установы чужаземных дзяржаваў і загадваем усім прыслухаючым нам, ваенным і цывільным уласцям, каму гэты пашпарт будзе паказаны, дазволіць свабодны праезд такому і такому і даваць яму патрэбе усялякую дапамогу». Сотні людзей з пашпартамі Беларускай Народнай Рэспублікі, нават і тысячы, рэальна перамяшчаліся праз розныя межы паваеннай Еўропы, і дакументы гэтыя ні ў кого не выклікалі сумневу ў іх юрыдычнай моцы. Ну, амаль ні ў кога. Сакратар місіі БНР у Рызе Ян Качарапук з ад'ютантам і кур'ерам у снежні 19-го выехалі з Рыгі ў Берлін, але былі затрыманыя на літоўскай мяжы. Прычына затрымання – пашпарты Беларускай Народнай Рэспублікі, на якіх, як і на іншых пакетах і дакументах, былі пячаткі БНР з літоўскім гербам. Усе трое пайшлі пад суд і праседзелі месяц у ковенскай турме. Але выпадак з раўнівымі літоўцамі быў хутчэй выключэннем. З пашпартам БНР сапраўды можна было перасячы лінію фронту, даць тэлеграму з Берліну, пасяліцца ў гатэлі ў Парыжы, падпісаць юрыдычны дакумент. Вось жа на пытанне, ці існавала дзяржава БНР, тыя тысячы беларусаў, якія ў 20-е гады мінулага стагоддзя падарожнічалі па свеце, маючы ў кішэні пашпарт з пагоняй, з поўнай упэўненасцю адказалі б станоўча. Яшчэ раз дзякуй Аліне Радкевіч. Зараз Вінцук ужо згадаў пра пісьменнікаў, ад якіх я спадзяваўся выкарыстання архіўных матэрыялаў для напісання нейкіх твораў, скажем, гістарычных, нейкіх аповесцяў, раманаў. І я хачу, вот тут пакуль гэтая тэма гарачая, дзе тут Уладзя Арлоў? Хай ён адкажа за пісьменнікаў. Калі ласка. Дорогие сябры, я люблю дорогу, люблю подорожжа. У подорожжа приходят идеи новые, открываются новые сенсы. У подорожжах ты набываешь новых сябров, новых героев. У подорожжах сталея, альбо наадварот, молодея душа. И я кажу уже и про подорожжа у БНР. Я лечу эту книгу великой удачей Сергея Шупы, редактора Александра Лукашука и усёй библиотеки свободы 21-го стагоддзя. Что мне вельми дорогое у этой книзе, тут ствараецца вельми таленавіта, дакладна атмасфера тых векапомных дзён, якім уже 100 гадоў, і ты робішся удзельнікам і соудзельнікам падзей, такі узнікае эфект прысутнасці тваёй да таго, што табе хочацца таксама, калі вот этой латышскі бальшавік вылазіць на трыбуну першага ўсебеларускага з'езду, паказвае на бел-чырвона-белы сцяг і кажа: зняць эту анучу, табе хочацца таксама выскачыць на сцэну, надаваць яму вось. А потым табе хочацца, як баявому генералу Константину Алексеевскому, дэлегату першага ўсебеларускага з'езду, выйсці на сцэну і пацалаваць гэты сцяг. Альбо калі ўжо як бы крыху адысці ад такого
патосу, от такой узнёсласці. Мне хацелася пракаціцца на адным з двух матацыклаў, якія належалі ўраду БНР, альбо паспрабаваць пазаліцацца да міністра апекі, альбо сацыяльнай абароны з сучаснай мовай, кажучы, 32-гадовай Палуты Бадуновай, якая была старэйшай і за старшыню ўраду Язэпа Варонку, і за абсалютную большасць усіх народных сакратароў. Яшчэ чытаючы, ці дакладней здзяйсняючы это падарожжа у БНР, я згадаў словы аднаго з маіх улюбёных пісьменнікаў Мілана Кундары пра непрадказальнасць гісторыі, пра тое, што гісторыя забаўляецца вось гэтымі непрадказальнымі сюжэтамі. Гісторыя забаўляецца, часам гісторыя здзекуецца, жартуе, заходзіцца ад рогату. І я хочу сказаць, што у падарожжы у БНР, далікатна кажучы, таксама прысутнічае гэта іронія гісторыі. Ну і можа быць апошняе, самае дарагое мне як літаратару. Як вядома, літаратура адрозніваецца ад белетрыстыкі прысутнасцю метафізікі. І у падарожжы ў БНР метафізіка прысутная. Тут ёсць таямніца, ёсць загадка, як героі гэтай кнігі 100 гадоў таму у тых неверагодна цяжкіх умовах акупацыі, вайны нескончанай, як яны здолелі зрабіць той крок, дзякуючы якому, я ўпэўнены, мы цяпер жывем у сваёй, а не ў якой-небудзь іншай дзяржавы. Як яны гэта здолелі? На гэта адказвае падарожжа у БНР. Дзякуй. Дзякую, Уладзя. Мы рухаемся далей по маім спісе, маіх гасцей. БНР мае не толькі часавае вымярэнне, але і прасторавае. І я хацеў бы запрасіць на сцэну чалавека, якога я ўяўляю сабе галоўным географам БНР і экскурсаводам по БНР, мой стары сябар і калега Сергей Харэўскі. Калі ласка, падыміся і скажы сваіх важкіх пару мастацкіх словаў. Дзякуй вялікі. Насамрэч, я как гісторык архітэктуры пільна і раўніва углядаўся вось у гэтыя адрасы, пільна сачыў пра тое, якім спосабам ўсё ж такі удалося пабудаваць Буцлаўскую беларускую гімназію. Это адзіны праект, які насамрэч быў рэалізаваны за грошы БНР і магчымасцямі БНР. Архітэктар Лео Вітан Дубейкаўскі, і там ёсць у розных дакументах пра тое, на што патрэбныя грошы. Вот, сярод іншага, на менавіта гэтую Буцлаўскую беларускую гімназію. Понятно, что я пільна сачыў за адрасамі ў Менску. І ўжо, можна сказаць, існуе цэлая бібліяграфія пра адрасы БНР у Менску, якую распачынаў спадар Владзімир Дзенісаў, светлай памяці Віталь Скалабан, многія іншыя сучасныя гісторыкі. Яшчэ раз пацвердзіць гэтыя адрасы, уважліва зверыць даты, дапамагла менавіта гэтая кніжка. І сёння мне будзе што распавесці значна больш і анекдотаў, бо над гэтай кнігай немагчыма месцамі насамрэч смяяцца. Не смяяцца, даруйце, да? Там як страшна гучыць па-літоўску прозвішча Балаховіча, да? Там, это как бы сярод мемаў, пра якія казаў Вінцук, это, конечно, портфель мамонькі, там, конечно, будзе фігураваць, не забываю. Маса такіх рэчаў, дзе, просто пыль
пырскаешь смехом, да, альбо там прачуваючы, ну что там, ксяндза поймали за руку, думаю, да неужо, как бы высвятляется там, ну просто крышечку в нашей сучасной как бы политицы, это такая зусім бяскрыўдная речь, ну подумаешь за сябра там, как бы галасану. І з іншого боку, от скрозь ось этот смех часом подступае горыч к горлу, часом становится насамрэч страшно. Я не уяўляю сябе, ну, ось в ролі, наприклад, там Івана Луцкевича, смяротна хворого, які харкаў крывёю, але яшчэ прыязджаў. Для многіх сёння, хто ездить там з Вільні ў Менск, там спазнение цягніка на 15 хвілін ужо дэнервуе. А калі чытаеш, што ехалі 24 гадзіны ў неацепленым вагоне, то, можа быць, это не подзвіг, але нешта гераічнае в этом бясспрэчна ёсць. І тое, што гэтыя людзі ахвяраваліся в самым літаральным сэнсе сваім жыццём, літаральным сэнсе, калі в прыватнасці мы гаворым пра Івана Луцкевича, то это правда. Своим жыццём, а не чужими жыццямі, як это было зроблена дзеячамі савецкай Беларусі, якія ад пачатку не здолелі утрымацца ад дробных лусні, таму што напісаны ў Маскве па-расейску маніфест, быў апублікаваны нібыта ў Менску, рэшце-рэшт, хоць урад на гэты момант быў в Смаленску. І ўжо в 19-м годзе тыя, хто абвяшчаў савецкую Беларусь, ужо пачалі забіваць адзін аднаго. Уже з 19-го года ідуць тыя першыя ахвяры проста адразу. Уявіць сабе, што хто-небудзь з дзеячоў БНР, нашых лідараў, адпраўляў бы кого-нибудь на смерць, там, мне просто не уяўляецца магчымым. Яны ахвяраваліся сваімі лёсамі, яны ахвяраваліся сваім жыццём дзеля таго, каб сёння мы мелі сваю дзяржаву і сабраліся тут все разам, дажылі, як той казаў. Дзякуй, Сергій Вялікі. Я, калі бачу Сергія Харэўскага, неяк абсалютна інстынктыўна пачынаю азірацца па баках, натуральна шукаючы яшчэ аднаго чалавека, які там мусіць быць проста. Рачу тым, што мы вот, канкрэтна настроя на пачатку 90-х апынуліся ў Вільні і удзельнічалі там у такой спробе беларускай культурнай рэканкісты. Спрабавалі там аднавіць гімназію беларускую, музей, все, галоўнае, газету «Наша Ніва». Газета «Наша Ніва» стала адным з галоўных вестуноў такой з'явы, якую я назову просто тэрміналагічна, якая там была просто пракламавана на першых палосах, она называлася «Новая культурная ситуация». І я хочу запросить на гэтую сцену, як бы это выказацца, галоўнага архітэктара новай культурнай сітуацыі пачатку 90-х Сергія Дубаўца. Я хочу павіншаваць аўтара гэтай кнігі з відавочнай удачай. Хочу павіншаваць рэдактара з відавочнай удачай і всіх, хто працаваў над гэтай кнігай і хто працуе над бібліятэкай свабоды. Я эту кніжку прачытаў на адным дыханні за адзін прысест, паглядзеў на вокладку, прачытаў «Бібліятэка свабоды», я зразумеў, што гэта кніжка завяршыла канструкцыю ўсёй бібліятэкі. Вся бібліятэка стала зразумелай і поўнай. Поўнай у тым сэнсе, што все гэтыя 65 кніг, яны імкнуцца расказаць пра Беларусь, тое, чаго ніхто не ведае, і тое, чаму здзіўляюцца самі аўтары. І без вот менавіта гэтай кнігі гэтая канструкцыя яшчэ не выглядала завершанай.
Бібліятэка свабоды трошкі апярэджвае свой час. Я думаю, што зусім хутка гэтыя кнігі будуць запатрабаваныя масавымі накладамі і, можа быць, падарожжа ў БНР якраз будзе запатрабаванае сярод самых запатрабаваных. Я хацеў прачытаць абразок з удзячнасцю да аўтара падарожжа ў БНР. Образок называется «Сантиметр БНР». Покажи пальцами сантиметр. Вось. Ты упэўнены? Ну, больш-менш. Ты сыходзіш з эталёну? Так. Ты уяўляеш сабе эталён сантиметра і паказваеш яго? Ну, так. Ты ж разумееш, што сантиметр мог быць даўжэйшы ці карацейшы. Все залежыць ад таго, на чым пагадзіліся ўсе. Ясная рэч, просто аднойчы прыдумалі і ўсе пагадзіліся. І ты пагадзіўся. Ну, а я што, дура не пагаджацца? Сантиметр, ён і ў Афрыцы сантиметр. А ты калі-небудзь задаваўся пытаннем, хто прыдумаў сантиметр? Не, а навошта мне гэта? Сантиметр і сантиметр. Добра, але ты ж разумееш, што сантиметр стварыла не прырода. Гэта нехта з людзей прыдумаў. Ну, напэўна, быў нехта. Рэспект. А хто гэта? Невядома. Затое вядома, хто прыдумаў незалежнасць тваёй краіны. І гэта той самы сантиметр, эталён, які не пераменіш і не пераскочыш. Бо робіцца такая штука толькі аднойчы. А пры чым тут гэта? Эталён, сантиметр, разумееш? Один раз прамовілася слова незалежнасць, і ўсё. А пры чым тут матэматыка? А гэта і ёсць матэматыка. Ці ведаеш ты нейкую іншую матэматыку з іншым сантиметрам? Не. Это і ёсць тое, што мы святкуем 25 сакавіка. Мы святкуем свой беларускі эталён. Куча усялякіх сілаў спрабуе паставіць наш сантиметр пад сумнеў, абвергнуць яго, забыць, сцягнуць ці расцягнуць. Але нічым іншым замяніць сантиметр не ўдаецца. Покажи пальцами сантиметр. Вось. Ты упэўнены? Ну, больш-менш. Ты сыходзіш з эталёну? Так. Тады не пішы дурных каментаў і паглядзі лепш на аблокі. Ёсць такія эталёны, якія аднойчы ствараюць канкрэтныя людзі, але невядомая сіла ўздымае іх да ўзроўню абсалюту. Што сантиметр, што незалежнасць тваёй краіны. Не абвергнеш, колькі не спрабуй. Дзякуй. Дякую, Сергей. Мы вось на працягу апошняй уже больш-менш гадзіны рухаліся паступова ад гісторыі да літаратуры і ўжо фактычна ўвайшлі ў літаратурны кантэкст. Моя сувязь з літаратурай апошніх гадоў 10 найбольш канцэнтруецца на рэдагаванні кніжак. Хоць я рэдагаваннем кніжак не займаюся ўжо даўно, я калісьці рэдагаваў кніжкі ў давецтва мастацкая літаратура і пасля надоўга эту справу закінуў, але у пэўны момант жыцця я сустрэў свайго аўтара і сказаў, гэтыя кніжкі я хачу рэдагаваць. Ён раней увогуле, ніхто яго кніжкі не рэдагаваў, ён вельмі з вялікім сумневам да этого паставіўся, ну давай паспрабуем. І вось ужо гадоў 10 працягваецца гэтае літаратурнае падарожжа, па якім гэты мой адзіны аўтар, якой рэдагую, мяне водзіць, і з кожнай кнігай я не ўяўляю сабе, куды ён мяне нарэшце завядзе. Часам туды ісці страшна, часам ты не ведаеш проста, чым это можа скончыцца, але заўсёды цікава і захапляльна. І вось сёння я, стаўшы сам в нейкім сэнсе аўтарам, вельмі хацеў бы пачуць, што мой аўтар сёння тут на этой сцэне скажа. І я запрашаю сюды Альгерда Бахарэвіча. Добрый вечер, я пачну з верша.
верша з гэтай кнігі. Верша Вацлава Ластоўскага «Власта». «Агідзен мне ваш тесны светагляд, ваш шум чарвя зямнога, орла души маёй, вам, карлікам сляпым, у тесну клетку не загнаць. Ён вспоены маёй сардэчнаю крывёй, з ім буду я агністою купінаю пылаць, кідаючы святло і ў вашы цвілыя закуткі, таргоўнікі святым, шакалы, недалюдкі». Дякую. Гэта вельмі романтычны верш кожнаму чалавеку, знаёмаму з паэзіяй, знаёмаму з літаратурай, кожнаму чытачу зразумела, што верш напісаны романтыкам. І я, напрыклад, належу да таго пакалення, якое адкрыла для сябе БНР, калі ўжо міт пра гэтую дзяржаву быў створаны, калі вакол яе ўжо з'явіўся такі романтычны арэол. І ў 90-х годах гэта все было неверагодна цікава адкрываць, і я з такой павагаю вялікаю глядзеў на людзей, якія гэта робяць, якія нам адкрываюць БНР, якія працуюць над тым, каб моладзі было цікава, каб она там заставалася. Вось, ну, але з часам мы все сталеем, і нам усім все менш хочацца романтыкі, все больш хочацца праўды. Вось, і сёння я гляжу ўжо на маладзейшае пакаленне і бачу з усмешкай, што вось гэтая романтызацыя працягваецца. Так? Вот у дзяцінстве мы все любілі фільм «Неуловимые мстители», напрыклад, такі савецкі такі фільм. Вось, і цяпер я гляжу, я чытаю в соцсетках, вось, моладзь успрымае БНР менавіта вось так. Нейкія атрады ўзброеных людзей, там тачанкі, вось, атрады Балаховича, страляніна, героі, і все гэта гучыць у вушах. І я разумею, што, в прынцыпе, да рэчаіснасці, да таго, як это было насамрэч, такі вобраз мае, напэўна, толькі ўскоснае дачыненне. Я вельмі ўдзячны Сергею, што он напісаў гэту кнігу, як ён сам сказаў, гэта БНР для чайнікаў, менавіта такім чайнікам я і з'яўляюся. Вось я чакаў гэтай кнігі, каб хто-небудзь патлумачыў мне, як быццам бы мне вот 12 ці 16 ці ўсё яшчэ 20 гадоў, як яно все-таки было насамрэч. І Сергей зрабіў гэта ў такі элегантны спосаб, і ён ні разу в гэтым архіўным рамане не апусціўся да павучанняў, да нейкай дыдактыкі. Ён ні на воднай старонцы гэтай кнігі ён не нудны, тому што вось страх кожнага аўтара, што дзесьці ты вось страціш гэтую нітку аповеду, і дзесьці ты зробішся нудны. Не, кожная сторонка захапляе. І ведаеце, я сапраўды лічу, што ў Беларусі вялікія праблемы з жанрам нон-фікшн. Мне, як чытачу, яго вельмі не хапае. І бібліятэка свабоды тут, напэўна, адзіны прыклад вось такога збору кніг, якія сапраўды па-майстэрску напісаныя, па-майстэрску зробленая непрыдуманая літаратура. І я доўга думаў, у чым тут праблема, у чым праблема беларускіх пісьменнікаў, што яны нон-фікшн пісаць не ўмеюць, калі не браць у разлік аўтараў свабоды. І я думаю, што праблема пачынаецца ў школе, праблема пачынаецца з таго, што ў нас не пішуць эсеістыку. Вось. У заходніх школах заўжды вучні пішуць эсэ. І эсэ дапамагае людзям пачынаць крытычна думаць, крытычна ставіцца да слова, крытычна ставіцца да дзяржавы, да грамадства і найперш да сябе. І Сергей вучыўся, я так разумею, у звычайнай савецкай школе, я нават ведаю, у якой. Мы нават там неяк шпацыравалі з ім каля гэтай школы. Але, нягледзячы на гэта, адбыўся цуд. То бок звычайны, вот такі вот менскі школьнік, які ніколі
не пісаў эсэ, зрабіў проста геніяльны нон-фікшн, захапляльную кніжку з цудоўнай кампазіцыяй, кніжку, якая сапраўды в некаторых старонках прымушае плакаць дарослых людзей. І канец гэтай кнігі расчуліў мяне так, што я сапраўды змахнуў слязу. Я бы хацеў працытаваць. Сергей, он піша ў самым апошнім раздзельчыку «Весна» пра тое, як ён заканчваў працаваць над гэтай кнігай і прыгадвае тут празкія могілкі, альшанскія могілкі і тыя могілкі, дзе пахаваны Франц Кафка. І я вось, калі чытаў эту кнігу, я все чакаў, Кафка мусіць тут з'явіцца абавязкова. І Сергей, он піша пра Кафку. Франц Кафка да БНР непасрэднага дачынення не мае, аднак некалькі гадоў ён хадзіў з маімі героямі па тых самых вуліцах, разумеў свой час, а таму і іх час, іх дылемы, нявыкруткі і мары. І мне здаецца, што вартасць, галоўная вартасць кожнага рамана, у тым ліку архіўнага, що ў тым, каб вось, ведаеце, спалучыць усё, спалучыць розныя часы, людзей розных эпох, думкі і эстэтыку розных эпохаў. Я абсалютна згодны з тымі, хто сёння тут выступаў з кожным словам. Сергей вот любіць казаць, што ён не пісьменнік, але ён, праўда, пісьменнік. І я згодны з тым, што ён паэт таксама. І апошняя цытата. Сёння праз 100 гадоў успомнім іх усіх, добрых і злых, разважлівых і апантаных, шчырых і хітрых, адукаваных і непісьменных, сяброў і супернікаў, са спагадай і ўдзячнасцю. 100 гадоў таму ідэя беларускай незалежнасці з увагі на ўсе абставіны не мела ніякіх шансаў. Але тыя людзі верылі ў цуд, і гэты цуд адбыўся. Я думаю, што гэта кніга таксама цуд, і ты, Сергей, цудоўны пісьменнік, цудоўны рэдактор, сябар і чалавек. Дзякуй табе вялікі, дзякуй вам за ўвагу. Я шчыра дзякую усім маім сённяшнім гасцям, якія нагаварылі столькі прыгожых словаў, што мне ажно тут сорамна стаяць, і таму я паспяшаюся зноў увярнуць мікрафон чалавеку, які пачаў гэты вечар, і далей працяг ўжо будзе ў ягоных руках. Алесь, калі ласка. Ось Альгерд зрабіў тое, што не зрабіў аўтар. Аўтар не прачытаў ніводнага раздзела ў голас. І ведаеце што, і я за аўтара не буду это рабіць, але я яго папрашу все ж таки один раздзел прачытаць, таму што это раздзел не з архіваў БНР, а раздзел жыцця самога аўтара, майго жыцця, а таксама Леаніда і Ірыны Каткоўскіх, якія тут прысутнічаюць. В кожнай кнізе ёсць цуды і нечаканасці, вот адна з нечаканасцей тут. Я думаю, з таких цудаў складаецца все наше жыццё. У меня, не то, что у меня вочы дрэнныя, у меня руки короткие просто. У справаводстве Народного сакратарыяту за выходным нумаром 1381 зарэгістраванае пасведчанне, вот як вы бачылі ў фільме, выдадзенае 2 верасня 1918 году Уладзіміру Каткоўскаму у тым, што ён грамадзянін беларус Менскай губерніі, Менскага павету, Койданаўскай воласці, мястэчка Койданава і мае патрэбу выехаць у Кіеў. Я знайшоў гэты дакумент амаль у тыя самыя дні, калі ў 1995 годзе пазнаёміўся праз тагачасную рассылку «Mailing List Беларус», тады я пачынаў увогуле свае першыя крокі ў інтэрнэце, з Уладзімірам Каткоўскім, тады студэнтам амерыканскага універсітэту ў Благоеўградзе, а потым ён быў маім калегам на радыё «Свабода», апантаным амбасадарам беларушчыны ў сусветным сеціве, нястомным вэб-майстрам, заядлым блогерам. Уладзя трагічна загінуў у 2007 годзе. На яго помніку ў Менску зараз экран кампутара як акно ў вечны беларускі свет. Вось мы тут вспомнілі яшчэ і пра Уладзю. Страла памяці, з якой мы пачыналі нашу сённяшнюю сустрэчу, канешне, бясконцая.
мы сидели, вось говорили с паважаным спадаром амбасадарам Чэшскай Рэспублікі, напрыклад, пра ролю Чэхіі у гісторыі БНР, пра ролю, які прэзідэнт Масарык адыграў у дапамозе в консульскіх справах і куды ўрэшце перабраліся сябры рады БНР. Гэтая гісторыя будзе працягвацца, у тым ліку я запрашаю вас, тых, хто сегодня не змог атрымаць книгу, можно звярнуцца і праз сайт, і альбо написать лист на Радыё Свабода, і пакуль асобнікі яшчэ ёсць, мы іх вышлем. А праз 3 дні, Сергей, у нас чакае яшчэ одна падзея, яшчэ один падарунак, над якім Сергей на наших вачах з пачатку Нового года рабіў вось тыя 2 цагліны таму БНР, про які Наталья рассказывала и Уладзя згадывала, велизарные книги, 1300, колькі сторонок? 1720 сторонок. Сергей взял вот эти 2 книги и зрабіў з ими просто, ведаеце, такая страшная речь для любого человека, письменника, читача, библиотекаря и архивиста. Он их разрезал. Он их разрезал на кавалочки, на частки, посторонково, потым адсканаваў, потым адрэдагаваў гэтыя сканы. И мы спадзяемся, что напярэдадні 100-годдзя БНР эти архивы станут доступны всем уже, кто не сможет их поднять или сможет открыть и побачить на сайте svoboda.org. Эта великая праца станет доступна, как Сергей сказал, у спецхране, у спецсховища библиотеки Свободы на нашем сайте. Так само у эту субботу увечары на телеканале Белсат выйдзе полная передача, полный фильм «Подорожжа ў БНР». Все 12 серыяў, якія мы показываем с пачатку года, будут показаны увечары по Белсаце. Ну, их можно будет поздней знайсці и на сайте Радыё Свабода. Вельмі оказался нечаканы и драматычны фильм, як можно зрабіць вот архивный фильм, да, калі нема амаль ничего, тем не менш, оказалось, что это магчыма. Ну и, конечно, я запрашаю вас далей знаёміцца з працай, якую мы зараз робім з нагоды 100-годдзя Беларускай Народнай Рэспублікі. Нас чакаюць абсолютно фантастычныя адкрыцці. Мы зараз папярэдняя кніга, якая выйшла в бібліятэцы Свабоды, якая атрымала прэмію Гідройца, да? Быў у пана Верабейка Гаварушча, яе аўтар пайшоў в новае падарожжа цяпер вакол опернага тэатру. І тое, што ён там знайшоў, ён знайшоў там сваякоў, напрыклад, Смоліча. Это фантастычная просто гісторыя. Вас чакаюць новыя падарожжы, і падарожжы ў БНР, які пачаў 25 год таму Сергей Шупа, калі выйшаў са сваёй тады віленскай кватэры ў Антокалі і пайшоў у архіў, з якога ён выйшаў праз 6 гадоў, а пазней яшчэ 20 гадоў ішоў да гэтай кнігі. Ну што ж, так ствараецца літаратура. Страла часу, справа вечная, нам спяшыць няма калі, бо справа наша таксама вечная. Дзякуй. Ну, а зараз у чаргу да аўтара падпісваць кнігі.
як з головою залезти под ковдру. Простые слови, простые речи, простые слови, простые речи. Вытемком синей зимовой порой в доме батьковским усё там знайомо. Есть чем согреться, есть где сховаться в доме батьковским, у матчиной хаті. Простые слови, простые речи, простые слови, простые речи. Все так надійно, все так грунтовно, що тут додать, ну а май, що нічого. Можна ждать кизыльных зимов, добра на шпалерке, добра на шпалере. Простые слови, простые речи.